Ну, все пачыналася з таго, што 8 з раніцы я пачуў грухат у дзверы і зразумеў, што альбо участковы прыйшоў, альбо прыйшлі з ператрусам. Мы прызвычаіліся не адчыняць, калі нехта звоніць у дамафон, ці нехта грукае, ці звоніць у дзверы. Ну, адпаведна, я вырашыў пачакаць, што будзе далей. Яны вырубілі святло, і хвілін 20 увогуле не было, не было святла. Потым падалося, што ўжо нікога няма на пляцоўцы каля кватэры. Уключили святло, і я вже расслабіўся, думаў, гэта ўсё скончылася. Ну, тым больш у гэты дзень павінны былі выклікаць Зінаіду Шуміліну наконт сцягоў, якія тут на Палескай віселі. І мне падалося, што участковы таксама і да мяне прыйшоў, каб там нейкае пытанне правесці. Але потым чую, што зноў нехта каля дзвярэй стаіць, зноў пачаўся грукат, пачаліся званкі, і крыху пазней я ўжо заўважыў, што да пад'езда пад'ехала машына Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Ну, зразумеў, што тут ужо будзе нешта сур'ёзнае. Ну так, і прыкладна працягвалася такое супрацьстаянне каля 2 гадзінаў. У 11 яны пагрукалі зноў дзверы, пракрычалі пад дзвярыма, што будуць зразаць замкі. Ну, адпаведна, я адчыніў дзверы, ну, паспеўшы перад гэтым там крыху падрыхтавацца да іх так званых працэсуальных дзеянняў. Ну, зайшлі, паказалі пастанову, я перапісаў дадзеныя. Пастанова была падпісаная старэйшым следчым КДБ, і яны пачалі ператрус, запрасіўшы суседзяў у якасці панятых. Ператрус прыкладна гадзіны 3 працягваўся. Ну, яны напрыканцы ўжо расслабіліся, гэта былі супрацоўнікі савецкага раусу. Ну, пачалі там жартаваць, ужо даволі так вольная была гутарка. І тут я падпісваю канчатковы пратакол, і мне дазнаўца кажа: ну, а зараз вам трэба з намі праехаць да следчага. Я кажу: ну, ведаеце, я нічога ж не буду адказваць, не буду даваць ніякія паказанні. Па гэтаму перадаць, што я не паеду. Не, ўсё ж такі давядзецца, таму што гэта не наша кампетэнцыя, вы з ім самі паразмаўляеце. Адпаведна, мяне сажаюць у аўто, везуць на Белецкага у КДБ, і там мяне сустракае следчы. Першае пытанне, якое я задаю, гэта які ў мяне статус. Следчы адказвае: пакуль сведка, ну, і трэба скласці пратакол і правесці допыт у якасці сведкі. Я удакладніў, якая справа. Ён кажа: ну, я нумар назову, але не больш за тое. Я кажу: ну, нумар я без вас ведаю, таму што ў пастанове ён быў пазначаны. Ну, пачынаюцца пытанні. Першае пытанне пра нейкіх людзей, якія нешта рыхтавалі, нейкія выбуховыя там прыстасаванні ў іх былі, але гэтыя прозвішча мне нічога не казалі. Ну, потым апынулася, што гэта справа па Вілейцы, але я нешта бачыў у інтэрнэце, а дакладна не памятаў ні прозвішчу, ні што там канкрэтна здарылася, улічваючы тое, што у Беларусі зараз вельмі шмат сфабрыкаваных спраў, па гэтаму не хапае часу на тое, каб усё адсочваць.
Ну, прыкладна хвілін 10 ён задаў пытанне. У асноўным гэта былі пытанні не звязаны з гэтай справай. Вось першыя два пытанні, там 2-3 пытання, а потым ці карыстаюсь я тэлеграмам, ці які ў мяне нік, ці карыстаюся іншымі месенджерамі і гэтак далей. Ну, пасля таго, як я пачытаў гэты так званы пратакол допыту, ён мне кажа: ну, а зараз мы вас ўсё ж таки затрымаем. Ну, на якой падставе было складана сказаць, таму што з пратакола не вынікала, што я нейкім чынам датычны да той справы, якую яны разглядаюць. Ён раздрукаваў пратакол аб маім затрыманні, ну і стала зразумела, што мяне павязуць на ічу. Я запытаўся наконт таго, гэта 72 гадзіны ці да 10 сутак. Ну, следчы кажа: вы апынуліся чалавекам дасведчаным, пагэтаму так прыйдзецца нейкі час пасядзець. Прывезлі мяне ў ізалятар. Там мяне дзяжурны адразу папярэдзіў, што умовы змяніліся. Зараз вам не будзе выдавацца ні бялізна, ні матрасы, і рэжым крыху будзе іншым. Ну, з гэтым я сутыкнуўся, таму што адразу пасля такой працэдуры прыёма мяне ў ічу мне надзелі кайданкі, прычым не наперадзе, а ззаду. І падышоў супрацоўнік, каб мяне весці ўжо ў камеру. Ён засунуў мне руку вось сюды пад рукі, вось так сагнулі, і вось сюды на галаву паклаў руку, падсунуўшы вось сюды сваю руку па спіне, і тут вось была яго рука, і так ён мяне па прыступках вёў на другі паверх. Я кажу, раней так толькі смертнікаў вадзілі, ну і на гэта нічога не адказаў. Прывялі мяне ў камеру. У гэтай камеры знаходзіўся яшчэ адзін чалавек, ну, гадоў на 5, можа, мяне старэйшы, але потым я даведаўся, што гэты чалавек ужо ў савецкія часы быў судзімы, і ў яго вельмі такі багаты вопыт у гэтай справе, крымінальнай справе. Ну і потым пачаліся выпрабавання. Вось гэты чалавек, мой сусед па камеры, ляжаў на краваці, у яго была бялізна, у яго быў матрас, ён мог спаць і ўначы, і днём. Мне сказалі, што толькі другі ярус. На ярусе нічога не знаходзілася. Ну, са мной была танюсенькая такая вопратка, і можна было толькі падкласці на гэтыя папруты металічныя, яе падкласці, каб можна было ляжаць. Яна мала чым дапамагала, але тым не менш гэта было хоць нешта. Акрамя гэтага мяне папярэдзілі, што адбой толькі ў 22:00, пад'ём у 6:00, і з 6 до 22 нельга класціся на краваць, нельга там неяк расслабляцца і гэтак далей. Ну і яшчэ дзяжурны папярэдзіў, што ўначы двойчы будзе заходзіць, каб правесці свае новыя працэдуры. Ну і насамрэч, прыкладна о 12 гадзіне зайшоў, калі, ну, там яны альбо акенца адчынялі, альбо заходзілі ў камеру. І трэба было з другога ярусу спусціцца, стаць, назваць сваё прозвішча, імя па бацьку. Ну і потым яны казалі: ўсё дастаткова, можаце адпачываць. Ну а другі раз прыкладна ў 3 гадзіны ночы. Ну,
Першую ноч, безумоўна, у такіх умовах спаць было немажліва. Я, калі адключаўся, то, ну, можа, там на 10, можа, 20 хвілінаў, не больш за тое. Ну, таму што вельмі незручна было спаць. Ну, гэта як на дрэва залезці і там на галіне ляжаць і спаць. Ну, а ў астатнія дні ўжо атрымлівалася заснуць, таму што днём не было ніякай мажлівасці. Ну, у лепшым выпадку там недзе прыкарнуць да сценкі, падклаўшы якую-небудзь нешта з вопраткі пад галаву. Ну, таму што на сценах там не роўныя сцены, а так званая шуба, і ўсё гэта ўпіваецца таксама і ў плечы, і ў рукі, і ў галаву. Ну, адпаведна, нічога не падклаўшы, неможліва неяк расслабіцца. Ну, альбо у тых камерах, дзе былі столікі, можна было сесть на лаву, ну і на століку крыху паспаць, паклаўшы галаву на рукі, альбо нешта падсцяліўшы. Але зноў жа, па-першае, гэта было не ва ўсіх камерах, а па-другое, у апошні дзень мне пачалі нават за гэта рабіць заўвагу. Хоць да гэтага там атрымлівалася некалькі разоў так адключыцца на некалькі хвілін. Але вось у апошні дзень зрабілі заўвагу, сказалі палякоў на стол не класціся, сядзець па стойкі смірна. Нешта на кшталт гэтага. Вось, па гэтаму, акрамя таго, што на голай гэтай рашотцы, шконцы трэба было з 22 до 6 знаходзіцца. Потым 2 разы трэба было злезці з другога ярусу. Потым яшчэ кожны дзень двойчы да абеда і пасля абеда прыходзілі і выводзілі з камеры і праводзілі так званы шмон. Спачатку яны адкрывалі акенца, казалі: выставляйце рукі выставляеш, яны надзяваюць кайданкі, адыходзіш, яны адчыняюць дзверы, пасля гэтага выходзіш, галава абавязкова ўніз. Ну, дарэчы, вось толькі першы раз мяне вось у такім стане вялі, потым ужо толькі галава ўніз, ну і трымалі вось тут за руку і вялі, і заўсёды кайданкі на руках у пазіцыі ззаду. Я чалавек даволі дасведчаны у сэнсе правоў чалавека і ведаю, што ёсць стамбульскі пратакол, і ведаю, што такое катаванне, і тыя азначэнні, якія ёсць нават у беларускім нацыянальным заканадаўстве, яны кажуць пра тое, што гэта катаванне. І, безумоўна, тое, што не давалі спаць, тое, што ў вочы біла святло, тое, што была дыскрымінацыя, таму што артыкулы крымінальныя, адзін чалавек спіць колькі заўгодна, ляжыць там, кнігі чытае, я пытаюся: дайце мне што-небудзь пачытаць, а ў іх нічога няма, каб даць, каб перадаць. Ну і потым перасоўванне ў кайданках двойчы за дзень, і яшчэ шмонны, калі зранку і ўвечары праходзілі разам з дзяжурным. Я некалькі разоў казаў, калі дзяжурны задае пытанне: а што вы хацелі б сказаць, ці ёсць у вас пытанне, я казаў: калі ў дачыненні да мяне скончыцца катаванне. Ну, іх рэакцыя: а якія катаванні, што вы маеце на ўвазе? Ну, я пералічваю: вось гэта, вось гэта, вось гэта. Тое, што на голай шконцы даводіцца спаць, на падлозе ці на цэментнай нават падлозе было б зручней спаць, чым на гэтай шконцы з металічнымі гэтымі пласцінамі. Ну, яны казалі: ну, гэта ж рэжым, а што вы хацелі? Не нашы гэтыя
Гэта не наша прыдумка. Я тады задаваў пытанне, так, а што вы лічыце, што потым будуць шукаць таго чалавека, які інструкцыю склаў ці падпісаў яе, ці ўсё ж такі выканаўца па 128 артыкулу будуць шукаць, 128 артыкул крымінальнага кодексу. Ну, яны губляліся, але, безумоўна, патрабаваць немажлівага, ну, таксама ад іх не спадзяваўся, што гэта неяк паўплывае, але ну, так адчувалася, што гэта не дастаўляе нейкую асалоду і што гэта вельмі прыемна. Ну, аб гэтым... Не адчувалася или адчувалася? Ну, адчувалася, што ім непрыемна гэта. Нельга сказаць, што яны асалоду атрымлівалі ад таго, што вымушаны прытрымлівацца новых такіх правілаў. Я записываюся на прыём да начальніка ІЧУ, але да яго так і не адвялі. Ну і што яшчэ трэба тут узгадаць, за 7 дзён не было ніводнай прагулкі, ніводнага разу не вадзілі. Мне падалося, што ўвогуле нікога не вадзілі, таму што не чутно было, каб запрашалі. Ну, звычайна там чуваць ходзе калідорны і кажа: пойдзеце на прагулку, не пойдзем, там, ці пойдзем. А так увогуле такое было адчуванне, што ў гэтым изолятары нікога няма. Ну, толькі калі з камеры ў камеру праводзілі, ці падчас ранішняй ці вечерняй праверкі, ну, яшчэ чутны былі нейкія галасы, нейкія размовы. Ну і кожны дзень пераводзілі ў новую камеру. Першыя 2 дні я быў у адной камеры, спачатку быў адзін чалавек са мной, потым быў другі, у якога такія ж умовы былі, як і ў першага. Ён спаў цэлымі днямі. Ну а потым мяне перавялі ўжо ў адзіночную камеру і пераводзілі з другога паверху, потым на 3-й перавялі, потым зноў вярнулі ў гэтую ж камеру, потым перавялі праз некалькі камер, потым у камеру насупраць, 1-4 падаецца, потым зноў вярнулі ў гэту, ну вось ужо з гэтай камеры, якая непадалёк ад увахода на другі паверх, мяне ўжо выпускалі. Ну, а выпускалі, таксама прыйшлі. Постой, не ходи. Прыйшлі, сказалі: высоўвайце рукі, я высунуў, надзелі кайданкі. Думаю, ну ўсё, павязуць мяне ўжо ў СІЗА. Хоць насамрэч хацелася як мага хутчэй патрапіць у СІЗА, таму што мара была папросту вось паляжаць у пасцелі, можна было выспацца, там 8 гадзін паспаць. Таму што калі 3 гадзіны будзілі, яшчэ цёмна на вуліцы было, я пасля гэтага ніводнага разу не заснуў. Ну, можа, адключыўся там на некалькі хвілінаў, не больш за тое, а так ўсё астатняе ўжо даганяўся, калі там недзе неяк прыкарнуў і адключыўся. Але калі завялі да дзяжурнага, пабачыў, што няма канвоя, зразумеў, што хутчэй за ўсё будуць адпускаць. Мяне азнаёмілі з пастановай аб вызваленні 15 ліпеня ў 18:00. Я падпісаў гэтую паперу. Дзяжурны мне сказаў, што на наступны дзень о 10:00 трэба да следчага пайсці. Ну, вось я выйшаў, крыху адпачыў, на наступны дзень паехаў да следчага. Ну і насамрэч мне вярнулі ўсе рэчы. Прычым, як яны былі складзеныя і там налепленыя гэтыя
паперки з печатками, так мне аддавалі. Ну, правяралі, я так разумею, толькі мой смартфон, мажліва смартфон сына, ну і яшчэ быў адзін смартфон у нерабочым стане. Мажліва, флешкі яшчэ пераглядалі, вось я не заўважыў, скрывалі канверт, калі мне вярталі, ці ён быў скрыты, а там, дзе паперы нейкія, дакументы, кнігі, дыскі, песні свабоды. Вось, ну навошта ім гэтыя песні свабоды былі? Альбо там быў бэдж дэлегат Конгрессу Объединенных демократичных сил 2005 года, календарики с Миленкевичем компании 2006 года, потом бэдж Семен Домаш компании 2001 года, налепки там Слободан готов, Саша будь готов, ну все, что было 20 годов назад, яны чамусь подозроным полічылі, позабирали, ну и потом мне все так вярнулі, асабліва не правяраючы, не праглядаючы. Ну, на гэтым пакуль усё і скончылася, складана сказаць, што будзе надалей, але тут, мне падаецца, гэта такая кампанія па руйнаванню трэцяга сектару, ну і нават грамадзянскай супольнасці у цэлым. Складана сказаць, на што разлічваюць улады. Так, безумоўна, людзі яшчэ больш асцярожна будуць у сваіх выказваннях дзейнічаць і у нейкіх дзеяннях. Але ну, гэта кароткатэрміновы нейкі вынік, а на перспектыву, ну, напрыклад, калі нехта папрацуе па інструкцыі, якая супярэчыць закону, якая па сутнасці злачынная, ну таксама робіцца злачынцам. Ну, складана сказаць, што робіцца ў галаве у гэтых людзей, але дакладна было бачна, што не тыя людзі, якія праводзілі ператрус, не следчыя, не супрацоўнікі ІЧУ, не вельмі задаволеныя тым, што даводзіцца ім рабіць. Ну, ва всялякім выпадку, вось канкрэтна тыя людзі в маёй сітуацыі, з кім я сутыкнуўся, ну, мне не паказалася, што нехта быў перакананы, што я злачынца і трэба зрабіць усё мажлівае, каб ізаляваць, пакараць, прыцягнуць да адказнасці. Наадварот, ну, я адчуваў перавагу, што яны вось выконваюць нейкія злачынныя загады, злачынныя інструкцыі. Ну, я нават не ведаю, там ёсць нейкая пісьмовая інструкцыя, ці гэта вуснае нейкае распараджэнне, але такое есть. Ну, дарэчы, яшчэ якія змяненні, пра якія я не ўзгадаў у адносінах да ІЧУ. Калі раней можна было атрымаць перадачу і ўсё гэта прыносілася ў камеру, і яно там знаходзілася, і ну, перадавалі звычайна сокі, фрукты, там, печыва, цукеркі, ўсё астатняе. Зараз, калі мае жонка і сын прынеслі, то спачатку іх заставілі напісаць увесь пералік, пасля гэтага супрацоўнік ішоў да дзяжурнага, дзяжурны выкрэсліваў, і з усяго гэтага пераліку пакінулі толькі яблыкі і печыва. Усё астатняе не прынялі, ні бананы, ні сокі, нават ваду мінеральную. І гэта перадаецца не ў камеру, гэта застаецца на тым жа паверсе, дзе камера знаходіцца. Калі перавозілі, напрыклад, на трэці паверх, то яны пераносілі проста. І падчас сняданку, абеду і вячэры трэба было ім сказаць, што перадайце мне тое, што ў мяне ў асабістых рэчах,
яны прыносілі. І як толькі скончыўся, напрыклад, сняданак, трэба было адразу ім аддаць. Вяртаецца посуд, ці яны збіраюць посуд, і трэба гэтыя рэчы аддаць. І кожны раз трэба было прыніжацца і нагадваць, а можете вы выдаць тое, што мне прынеслі. Тады мог з'есці, калі захацеў, а менавіта толькі падчас раздачы таго харчавання, якое яны выдавалі.